Древосеки Владимир Корбан. Микита и Сымон у лесе працавалі, асіну пілавалі, стараліся зваліць асіну тую з пня. Ужо і сонце пахілілася з паўдня, ужо ад поту мокрымі кашулі сталі, а справа не ідзе ўсё адно. Заціснула пілу асіна, схілілася на бок і стала наўскасяк. Стараюцца яны і так, і сяк. Дарэмна ўсё, праклятая лясіна, крычыць Сымон, то потым па асіне шмяк. Мікіта ўслед за ім, бязмозглае стварэнне, уродзіна, крычыць: гніло бервяно, каб ты чарвела ўся ад лісця да карэння. А справа не ідзе ўсё адно. Якраз у гэты час Лявон быў недалёка і кажа ім: вы крыкам не паможаце бядзе, таму вас і справа не ідзе, што не з таго пілуеце вы боку. Падумай перш, чым прыступіць да працы, не будзеш у канцы залішне напінацца. Родная мова, Мил Гілеч, як ты дорага мне, моя родная мова, мілагучная, звонкая, спеўнае слова. Ты калісьці з калыскі мяне падзымала і вучыла бацькоў на руках гаварыць. У маім жыцці найпершае слова мама, і цяпер для мяне сама міла гучыць. Я па літарах родных вучыўся чытаць, і буква для мяне быў жыцця палавіны. Был рад я родной мовы сказаць першы раз. Беларусь, моя сонца краіна. Цяпер для мяне то з усіх прыгажэй, хоць я ведаю, моваў на свеце немала, і з усіх песняроў не мілей і бліжэй. Роднай мовы песняр неўміручы купала, а задумае вораг з далёкага краю апляваць, адабраць, знішчыць мову маю. Не дазволю, не дам, не прадам, не змяняю, і да смерці за волю тваю пастаю.